вось ужо і бэзам пахне, і ландышамі, і маладой лістотай. Так, час ляціць незаўважна, і яшчэ адзін музычны тыдзень мінуў. Самы час распачаць наступны з новымі імёнамі і кампазіцыямі. Чым мы з задавальненнем і зоймемся. Гэта нацыянальны хіт-парад, я Дмітрый Карась, вітаю вас, меламаны. І запрашаю разам наталіцца лепшымі, на вашу думку, песнямі краіны. Такімі з 15 прапанаваных не ўсе сталі. Хачу адзначыць, што барацьба на тыдні разгарнулася сур'ёзная, тым не менш, пяцёрку аўтсайдэраў вашы галасы ўсё ж вызначылі. І сёння мы вымушаны вось з кім развітацца. Загарыся чужа старанна і без дыму, і без полымя. Чужы бацька, чужа маць, выпраўляюць з паўночы ваду браць. Я малода младзю, сенька баюся, я меншаму дзевярыку кланюся. Пайдзем з табой з паўночы ваду браць, а ты будзеш громкі гусельки іграць. Ляцелі шэры гусі на ваду, а змуцілі маю чыстую ваду. Адзін часак я прастояла, другі часок я прамовіла. Ой, на гары каліна, каліна, ой, на гары каліна, каліна, ой, каліна, ой, каліна, ой, каліна. Чубарыхі, чубчыкі, каліна, там стаяла дзяўчына, дзяўчына. Ой, стаяла, ой, стаяла дзяўчына малада. Чубчыкі, дзяўчына, цвет каліны ламала, ламала. Ой, ламала, ой, ламала, ой, ламала. Чубарыкі, чубчыкі, ламала, ты ў пучочкі вязала, вязала. Ой, вязала, ой, вязала, ой, вязала. Трудно. Зелене листі,
цярына пайшла ў карчму гуляці, пайшла ў карчму гуляці, пайшла ў карчму гуляці. Нечакана. Нечакана хіт-парад пакінулі тыя, хто трымаўся ў ім на працягу амаль усёй вясны. Тым больш цікава, як складзецца лёс нашых навабранцаў. На гэтым тыдні да нас далучаюцца. Вецер вея, ой, вецер вея, ой, да вецер павявае. Ой, ды вецер вея павявае. Маці ў дочкі, ой, маці ў дочкі, ды пра жызню пытае, ў дочкі, ды пра жызню пытае. Пытай, маці, ды ў шэрае вуці, пытай, маці, ў шэрае вуці. Шэра вуця, ой, шэрай вуця, ды на моры начуе, вуця, ды на моры начуе. Чуе горад і дасадачко чуе. Белая бяроза, а ў полі ку трава.
пошли бы мы, где гуси гудут, и коляда колядится, где скрипки играют, а девки скачут. Девки в голове, треба ночью пашеньку пахать, няма часу любу выбирать. А валы стоят ровут, и ночью жолы не гудут, кольки в дудочку ринут, и девки сами не идут. Ой, ты, батька родный, поможи, доведи малого до мяжи. Приди, девчина сама, дали за курича в ночь сова. А валы стоят рвут, ночью пчелы не гудут, горьки в дудочку не дуют, девки сами не идут. Попадали долу, хлопец на сову все глядит, а сова сама себе молчит. Валы из яру не выходят, и девки сами не приходят. На такую ночь и день хлопец до девчины сам идет.
Хіт-парад заўсёды з задавальненнем вітае новых артыстаў. Спадзяёмся, поспех ім забяспечыце вы, шаноўныя сябры. І хто ведае, можа, далучаныя да нашай музычнай кампаніі здолеюць апынуцца на верхніх хіт-парадных радках. У нас усё вельмі непрадказальна. Ну а зараз я гатовы прадставіць тых, каму пашчасціла ўтрымацца ў хіт-парадным шорт-лісце. Такім чынам, абвяшчаю дзясятку лепшых. Распачынае дзясятку рэйтынгу Аляксандр Аксюцік. Трапіў у абойму на мінулым тыдні і вось адразу першы. Праўда, з канца, але гэта ўжо не вельмі істотна для хіт-параднага пачаткоўца. Задача выканаўцы зрабіць усё магчымае і нават немагчымае, каб утрымацца. Цікава, ці здолее зрабіць гэта Аляксандр? Праз тыдзень даведаемся. Тать будзе, каму валка набрукуецца, ой, люлі, набрукуецца, каму крыліка налятаецца, ой, люлі, налятаецца, а на вуліцы ай два молодцы, ой, люлі, ой, два молодцы, ой, галубка, девачка. Ой, голубка, девочка, ой, голубка, девочка, ой, голубка, девочка. Яны бьются все из-за девочки, ой, люли, все из-за девочки. Кому девочка, кому перстеньки, ой, люли, кому перстеньки. Кому девочка, ты и жить будет, ой, люли, ты и жить будет. Кому перстеньки, ты носить будет, ой, люли, ты носить будет. На девятую приступку отправляются Дмитрий Карась и Сергей Славянский. Были у середине, опынулись у конце рейтингу. Ну і што мы будзем з гэтым рабіць, дарагія паклоннікі? Няўжо агароды, насенне і пакос так узялі вас у палон, што вы літаральна на хвілінку-другую вырвацца з яго не змаглі, каб прагаласаваць за ваш любімы дуэт? Давайце выпраўляць становішча. Вельмі вас прашу. Капаў-капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку людзям не сабе. Ой, жанік памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жанік падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. А ўжо стою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо штую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жанік памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жанік падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. Крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жанік памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жанік падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа,
рученьку, другий за рукав, третій стаїть горка плаша, любив да не взяв. Ой, Жені помалу, любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив да не взяв. Ой, Жені подужав, любив дівчину дуже, любив дівчину дуже, любив да не взяв. Сова! Лайла! Восьмими сталі прихажуні з Беатрис. Восьмерка, як відомо, символ безконцості. Напевно, менавіта столькі і марать артистки заставацца ў спісі лепшых. Чаму б і не? Давайте з дапамогай наших галасоў намалюем доўгі і прыгожы шлях да перамогі. З Вольги Рыжыкавай ЕТ асабіста я хіт-парад ужо і не ўяўляю. Па традыцыі дуэт займае ў нас сёмае месца. Трывала трымаецца пара ў абойме, але паверце мне, сябры, і ад больш высокай пазіцыі яна не адмовіцца, і калі вы здолееце зрабіць такі падарунак, спевакі зусім не пакрыўдзяцца. Не верыце? Дык праверце, галасуйце. На полі капа.
ближе подходом, Боже милый, алпиши припёк. Алпиши припёком, алпиши припёком, Боже милый, на столе сидёк. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Яркая таленавитая Кейсі со своей вышиванкой зусім не надакучвае ні гледачу, ні слухачу уже на протягу значного часу. Мяне гэта не здзіўляе. Я прызнаюся шчыра, сам за Кейсі галасаваў. Прычым, яна мяне пра гэта не прасіла. Проста падабаецца мне і спявачка, і песня, і адзенне, якое яна апявае. Вось мы ўсе разам і да шостага месца дагаласаваліся. Вечарамі золакам, а вышивала девчина вышиванку, вышивала девчина вышивала чёрную и червоную нитку слала, вышивала. Калектыў самай беларускай назвай размасціўся акурат у сярэдзіне хіт-парада. Арт-гурт беларусы, як заўсёды, кранальна апяваюць «Ціхі вечар». Рука нібыта міжволі так і цягнецца да гаджэта, каб прагаласаваць за артыстаў. І няма чаго гэтаму здзіўляцца. Таленты. Сёння яны на пятай прыступцы.
над водой под зеленою вербой. Я мокрил настала. Леся Кодуш і Слава Нагорний. Ось хто здивіть уміє. І ви, до речі, так само, шановні поклонники дуета. На минулому тижні співаки переможно на першим місці розмістилися, а сьогодні на четвертий рядок опустилися. Ну що, кольки часу відпочивати від лаврів переможців будете? Довідаємося про 7 днів. Арт-гурт «Багач» після шматтиднёвага пераможнага шэсця, відаць, вырашыў і другім даць магчымасць зведаць ні з чым не параўнальнае пачуццё асалоды ад перамогі. Што ж, высакародна, але мне здаецца, хопіць ужо калектыву бронзавыя медалі назапашваць. Ужо можна ўзнагароды і больш высокай якасці спрабаваць здабыць. Так што фанаты за справу. Вот
Наша сярэбраная дзяўчына Валерыя Шманай зноў другая. Выдатны вынік, калі не ўлічваць той факт, што Валерыя і на вяршыні хіт-параднага Алімпу паспела пабываць. Так што для яе серабро не зусім жаданы вынік. Паклоннікі, зрабіце дзяўчыне прыемнае, галасуйце актыўна ў трапёна. Ну што, здагадаліся, хто сёння пераможца? Каб вам хутчэй думалася, нагадаю расклад, які атрымаўся на гэтым тыдні. На 10-м месцы Александр Аксютик. Яны б'юцца ды за галубку, ой, люлі, ды за галубку. Капаў-капаў крынічэньку, нядзеленькі дзве, любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жані памалу. Дмітрий Карась і Сергій Славянскі, 9-е. Дзяўчыну звалу, любіў, да не взяў. Ой, жані падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не взяў. Восьмую пазіцыю займае гурт «Беатрыс». А хто гэта чакаў? А на вясну красну, а на вясну красну, Боже, милы, радзі. Сёмая прыступка ў Вольгі Рыжыкавай і Тэа. Золакам аж да ранку вышывала дзяўчына,
Кейсі, шостая. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нітку слала. Тихий вечір на дворі, соловейка у гаї. П'яте місце ви віддали арт-гурту «Білоруси». Дівчину чекає. Каля верба ля води, ходить хлопець молодий, дівчину чекає. Леся Кодуш і Слава Нагорний, четвертий хіт-парадний рядок. За у арт-гурта «Багач». На другім місці Валерія Шманай. І найбільшу кількість ваших голосів отримали Світлана Шиманська і Ігор Аксюта. Ура, товариші! Віншую дует! І запрошую переможців на нашу імпровізовану сцену. Як я молода, у гриби пішла, у гриби пішла, у чужий пір зайшла. А у пірочку призасталася, чужим мужем загукалася. Ти мила волочилася, що по пояс намочилася. Мой миленький за тобою спала, ручки, ножки на тебе клала. Ой, я мила, одурачуся, усю ніч не одворачувався. Мола-молода, де ж ти мила, усю ночь була? Ой, як я мола-молода, за тобою мили спала. Нагадаю, підтримати удільників хіт-парада можна і треба на сайті www.3belarus.by. Посилка на голосування є у групі «Національний хіт-парад» у ВКонтакте. Голосуйте, пропонуйте, змагайтеся за своїх. У нас на сьогодні все, для вас усе тільки починається.